Янка Купала, ворагам Беларушчыны. Чаго вам хочацца, панове? Які вас выклікаў прымус забіць трывогу аб той мове, якое зваўся беларус? Чаму вам дзіка яго мова? Паверце, ваша ён не ўкраў. Сваё ён толькі ўспомніў слова, з якім радзіўся, падрастаў. Цяпер і вы загаварылі, з апекай выйшлі як зямлі. А што ж дагэтуль вы рабілі? А дзе ж дагэтуль вы былі? Ваш брат і цёмны, і галодны, хацінка свой жывае век, і век не знаў ён дум свабодных, і крыўдзіў свой брат, чалавек. Вам страшно наши слезные песни? И жаль бы страшно вам глухой? Вам жутко солнце на предвестни? Милей вам холод с темнотой? А что ж вам, беларус такога, посмеў зрабіць, посмеў сказаць? Эх, трэба вучыць яшчэ вас много, як свайго брата шанаваць. Эх, кіньце крыўдамі карміцца. Кожны народ сам сабе пан, і беларус можа змясціцца ў сям'і, нялічанай славян. Напасцю, лаянкай напраснай, грудзей не варта мазаліць. Не пагасіць вам праўды яснай, жыў беларус і будзе жыць. Не столькі хамскія натуры на карках вынеслі сваіх, і свіст даносчыкаў пануры, паверце, не запудзіць іх. К свабодзе, роўнасці і знанню мы працярэбім сабе след, і будзе ўнукаў панаванне там, дзе сягоння плача дзед. 1907 год.